зараз ён выказваецца больш асцярожна. Ён разумее, па-першае, што рэзкасць зараз яму не патрэбна, ён спрабуе неяк наладзіць масты з захадам. Па-другое, сірійскі узор, прыклад, быў для яго вельмі яркім паказчыкам таго, што ўлада, якая атрымалася паводле ўсіх адмыслоўцаў і аналітыкаў на дапамозе Расіі і Ірана, развалілася за 10 дзён. Я сюда вез ядерные боеголовки, не 1 десяток, чтобы вы знали, многие пишут, да, это шутка, никто ничего не увез. Везли. А то, что они говорят, что это шутка, значит, они прозевали. Ядерные боеголовки – это плутониевые или урановые заряды с высокообогащенным радиоактивным веществом. Любое перемещение ядерных зарядов, оно фиксируется соответствующими приборами. Легко фиксируется, в том числе и из космоса. Беларусы людзі навучаныя, асабліва за апошнія 5 гадоў, і лішняе бы, напэўна, чалавек трэба быць вельмі смелым, каб нейкае рэзкае, так сказать, гадкае пытанне задаць. Вот. А з боку Лукашэнкі, это такая звыклая выбарчая рыторыка.